Выпрастайцеся і падыміце галовы вашыя, бо наблізілася адкупленне вашае, кажа Христос тым, хто яго слухае, кажа Сын Божы тым, хто рыхтуецца на спатканне з ім. Сябры, прывітанне, з вами я, ксёндз Вячаслаў Барок. І як заўсёды на гэтым YouTube-канале мы разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце і шукаем адказы на тыя пытанні, якія свет ставіць перад намі ў выглядзе самых розных выклікаў. Сёння пастараемся знайсці адказ на пытанне, як чакаючы Хрыста, спадзяючыся на сустрэчу з Богам, не размінуцца з Богам, не размінуцца з Христом, Сынам Божым, з Месіяй, які ў гэты свет прыходзі, і не паўтарыць трагедыю народу абранага, народу біблейскага, народу з Іудеі. Вялікі дзякуй усім тым, хто падпісаны на гэты канал. Хто не падпісаўся, зрабіце прама цяпер, аформіце падпіску. Гэта важна, каб канал мог развівацца. Трэба неяк зрабіць, каб на канале было ўжо больш 10 000 падпісчыкаў. Спадзяюся, гэта зробім яшчэ да Новага года. І дзякуй тым, хто з'яўляецца спонсарам гэтага канала. Нездарма сёння мы разважаем пра тэму чакання на сустрэчу з Месіяй, бо вядома, і касцёл каталіцкі ад сённяшняга дня, і царква праваслаўная так склалася, што разам распачалі перыяд падрыхтоўчы да святаў Божага нараджэння. Вось. І у католікаў сёння першая нядзеля адвенту. Рыхтуемся гэтым часам на прыход Божага Сына. Ну і вельмі важна задумацца над тым, як гэта сапраўды не размінуцца спатканнем, не размінуцца з Христом, які прыходзіць да нас. Бо Ізраіль, вядома, таксама чакаў. Уяўляеце, народ іўдэйскі чакаў больш 18 стагоддзяў, пачынаючы ад часоў Аўраама. Гэты народ жыў у чаканні. Амаль 2000 гадоў чакалі на выкананне прароцтваў, якія сведчылі пра Божую інтэрвенцыю ў гэты свет, пра тое, што Месія прыйдзе збаўца і усталюе сваё валадарства. І вось Ізраіль чакаў, але бачыце, калі прыйшоў гэты момант пераменаў, бо з прыходам Хрыста памяняўся не толькі лёс народу ізраільскага, але гэта быў той момант, калі памянялася гісторыя ўсяго чалавецтва, ўсяго свету. І іўдэі, дачакаўшыся прыходу Хрыста, так і не распазналі, што вось ён той момант сапраўдных, рэальных пераменаў у жыцці кожнага чалавека, у жыцці ўсяго свету. І каб не паўтарыць трагедыю народу іўдэйскага, так, можа, давайце пройдзем па ўсіх слаях грамадства іўдэйскага, бо гэта грамадства не было такім як бы маналітным, было шмат розных партыяў, шмат розных вераванняў, шмат розных плыняў, якія па-рознаму падыходзілі да рэчаіснасці, да жыцця, а нават да справы рэлігіі, але разам з тым усе як адзін не распазналі ў Ісусе з Назарэту свайго збаўцы. У чым тут прычына? На пачатку скажам пра садукеяў. Былі такія ў Ізраілі. Яны былі найбольш важныя людзі. Гэта была арыстакратыя. І ведаеце, калі пра іх думаю, пра садукеяў, то наогул прыходзіць так у галаву, вось, а чаго яны чакалі? Ну ніяк яны не маглі чакаць прыходу Месіі, бо іхнае жыццё не казала аб тым, што яны наогул веруюць у жыццё вечнае, а зрэшты не прызнавалі ў васкрашэннях. Гэта ўжо шмат што кажа. І вось,
Садукеі, будучы арыстакратамі, будучы багатымі, ну, яны ўвесь час нейкім чынам так уладкоўваліся ў жыцці, што навязвалі кантакты са знешняй уладай і гублялі сувязь са сваім народам і Богам, так сказаць, это можна. Бо ў свой час, калі Ізраіль, Юдэя, царства юдэйскае, знаходзілася у складзе царства сірыйскага, царства селеўкідаў. Гэта тое царства, якое было заснаванае пасля заваёўвання Александрам Македонскім паловы свету. І вось усталявалася гэта царства сірыйскае, і Юдэя таксама ўваходзіла у склад. Для Юдэі гэта было вельмі кепска, таму што праз гэта царства адбывалася таксама элінізацыя грамадства, уваходзіла грэцкая культура, і аўтаматычна праз гэта народ ізраільскі адыходзіў ад Бога, ад сваіх традыцый, ад рэлігійных практык, і ва ўсім гэтым найлепш чуліся садукеі. Яны былі здольныя і услужыць знешняй уладзе, вось, і таксама пазастацца уплывовымі у грамадстве. Пасля таго, як пасля паўстання Макавеяў у другой палове другога стагоддзя да нараджэння Хрыста, калі Юдэя зноў атрымала, можна сказаць, самастойнасць, ну, адносную. Вось, садукеі вельмі хутка знайшлі сувязь з рымскай уладай, бо Рым быў узяты ў саюзнікі дзеля таго, каб знайсці самастойнасць юдэйскую, а пасля Рымская імперыя вельмі моцна сваёй палітычнай уладай увайшла на тэрыторыю ўсяго царства. Ну і тут садукеі не разгубіліся і навязалі сувязь з рымскай уладай. І вось так вот сабе жылі, адыходзячы ад Бога. Што ж маглі яны чакаць? Гэта, канешне, пытанне вельмі моцнае. Но, але вось апроч такіх эліністаў былі таксама іншыя. Супрацьлегласцю эліністаў былі, напрыклад, зелоты, якія захоўвалі вернасць традыцыям, а самае галоўнае, захоўвалі веру ў тое, што Юдэя абраная Богам і што незалежнасць для іх гэта непазбежна, толькі трэба за гэта змагацца. Ну і змагаліся, былі здольныя, калі што, кожнаму нават горла перарэзаць, нават так адбывалася ў гісторыі. Калі хтосьці сумняваўся у здольнасці народу абранага і тое, што яны маюць права дбаць пра сваю краіну і дзяржаву. Былі больш рэлігійныя таксама партыі. Ведаеце, былі фарысеі, якія ў адрозніванні ад садукеяў верылі нават у жыццё вечнае і знешне вельмі добра захоўвалі ўсе рэлігійныя праказанні, але ж гэта адбывалася толькі знешне выкананне закону Маісея, а унутры сэрца было далёкае Бога, настолькі было далёкае Бога сэрца фарысеяў, што ў прытчы Христос нават сказаў, што самаранін ёсць бліжнім для члена народу абранага, ёсць бліжэйшым, чым нейкі нават фарысей ці яшчэ хтосьці. Бачыце, як далёка адышлі. І таксама законамі Божымі прыкрываліся. О, як нам нагадвае вось фарысеі, як нам нагадваюць некаторых сёння таксама ярых прыхільнікаў, якія прыналежаць да той ці іншай канфесіі хрысціянскай, якія знешне, вельмі моцна маюць прыналежнасць, кажуць, мы праваслаўныя, мы хрысціяне, а насамрэч, як жа далёка сэрца іхнае ад Бога. Гэта нічога новага ў гісторыі, бачым, фарысеі былі ўжо. Былі таксама іншыя, яшчэ былі супрацьлегласць з гэтым садукеем
эліністам, а нават у супрацьлегласць зелотам, якія хацелі ваяваць, праводзіць барацьбу палітычную. І нават у супрацьлегласць вось гэтым фарысеям былі яшчэ эсеі. Хто гэта такія? Ну, яны былі людзьмі сапраўды нібыта добрымі. Яны трымаліся закону, яны трымаліся прыказанняў Божых, але так сталася, што разумелі, што ў грамадстве, жывучы ў свеце, выканаць закон Божы цяжка, яны ўвогуле вырашылі з грамадства адысці. І вось такая секта эсеяў, гэта як секта, яны знаходзіліся ў пячорах у Кумране. І, напэўна, ведаеце гэту назву пячораў на юдэйскай пустыні, недалёка Іерусаліма. Ёсць гэтая пячора кумранская. Вось там жылі эсеі. Яны жылі нібыта як хрысціяне, нібыта як манахі. Нават да часоў Хрыста жылі так вось па-божаму. Ну, але праблема была адна, што іхная высакароднасць, іхная высокая мараль, яна была як бы па-за светам. І таму яны сталіся сектай. Ну, бо што з таго, калі ты жывеш па-божаму і не прымаеш жыццё, і не прымаеш удзел у жыцці грамадскім. Бог не дзеля таго нам дазволіў жыць у гэтым свеце, каб мы ад гэтага свету ўцікалі, але каб мы жылі ў ім. І таму таксама эсеі, хоць мелі, можа, добрае, шчырае сэрца, яны перапісывалі кнігі святога пісання, яны былі людзьмі веруючымі, яны таксама размінуліся з Месіяй, хоць верылі ў тое, што Месія прыйдзе. Усе чакалі і ўсе размінуліся. У чым вось праблема? Ведаеце, пра гэта можна дыскутаваць вельмі шмат, чаму яны усе слаі народу ізраільскага размінуліся. Можна задаць пытанне, ну добра, гэта ўсё нейкія партыі, гэта ўсё больш такія заварочаныя людзі, да? Але што ж, напрыклад, з народам, тым простым народам, чаго чакалі яны? Яны чакалі таксама Месію, збаўцу. І ведаеце, і як быў гэты попыт на Месію, як запатрабаванне было, то нарадзілася прапанова. Можна з упэўненасцю казаць, што Ісус з Назарэту быў не адзіным у Юдэі, хто мінаваў сябе Месіяй. Такіх месіяў было шмат, а можна сказаць, нават безліч. Яны прыходзілі і натоўпы хадзілі за гэтымі як бы месіямі. Прыйшоў Ісус, за ім таксама натоўпы пашлі, таму што людзі хацелі сапраўды пераменаў. Ім гэта жыццё несправядлівасці і вось стагоддзі жыцця краіны у няволі, бо гэта адносная была самастойнасць, нават калі пасля паўстання Макавейскага, вось, ім хацелася іншага, хацелася пераменаў. Да, Ізраіль у той час меў цара Ірад вялікі, але гэта не быў той цар на ўзровень Давіда ці Саламона. Гэта ілюзорная была свабода, бо і Ірад вялікі быў толькі царом толькі таму, што так дазволіў кесар Рыму, рымскі імператар Актавіян Аўгуст, Гай, Юлій, Цэзар. Вось ён дазволіў і быць царом Іраду вялікаму, і ён быў. Але практычна вось такой большай улады у знешняй палітыцы ён не меў. І Ізраілю гэта таксама балела, ім хацелася лепшага жыцця, хацелася пераменаў, хацелася пэўнай яснасці. І народ таксама бачыў па-свойму шчасце. Яны хацелі жыцця лепшага, хацелі шчасця і верылі ў тое, што вось прыйдзе Месія, вось скажаць, абвесціць сваё валадарства, скажаць, як трэба жыць па-божаму, справядліва, і ўсё пераменіцца. А што адбылося? Адбылося вось што. Прыходзіць Ісус, Сын Божы, ён прыходзіць на гэты свет, і што ён кажа? Усім тым, хто чакалі лепшага жыцця, прыходу валадарства Божага, гэтых пераменаў, кажа вельмі проста. Валадарства Божае унутры вас ёсць. Гэтыя словы
знаходзім у Евангеліі паводле святого Лукі, раздзел 17, верш 21. І вось гэта вельмі важны момант. Для нас, хрысціянаў, сёння таксама гэтыя словы вельмі важныя, якія перажываем адвент, рыхтуемся на нараджэнне Божае і рыхтуемся таксама у сваю чаргу на спатканне з Богам у жыцці вечным. Мы павінны памятаць, што валадарства Божае ўнутры нас ёсць. Яно тут пачынаецца. І Христос, гаворачы у 17 раздзеле паводле святого Лукі, ён кажа, што вось вы пачуеце, што валадарства Божае прыйшло там і там, што кажа, не верце, не бегайце, не шукайце, гэта не будзе так, да? Вось як жа падобна гэта, як жа актуальна гэтая перасцярога для ўсіх нас, беларусаў, да? Мы таксама, мы стаміліся вось той несправядлівасцю, якая ёсць. Мы б таксама хацелі б лепшага жыцця, больш шчасця, справядлівасці, да? І мы вось шукаем, дзе гэты прыйдуць перамены, адкуль. Хтосьці скажа, вось там появіўся такі блогер, і мы ўсе, як бы не мяняючы нават свайго палажэння, мы імкнемся адразу знайсці тое вучэнне ці іншае, слухаем і таго, і таго, і таго іншага. Як я чую, колькі хто слухае розных блогераў, я бяруся за галаву. І Христос бы, напэўна, сказаў бы і нам, не бегайце, не шукайце гэтага паратунку звонку, не прыйдуць збаўцы ні з усходу, ні з захаду. Христос бы сказаў бы і нам усім, валадарства Божае унутры вас ёсць. Што гэта азначае? Гэта азначае, што калі штосьці лепшае ў гэтым свеце наканавана, каб паявілася, то яно спачатку павінна гэта добрае паявіцца ў нашых сэрцах. Гэта дабро павінна перамагчы ў сэрцы кожнага з нас, перамагчы зло. Павінен з'явіцца гэты духоўны стрыжань нашага вось такога жыцця высакароднага, шляхетнага. Без гэтага ніякіх пераменаў да лепшага не адбудзецца. Валадарства Божае ўнутры вас ёсць. Гэта таксама азначае, што мы як бы пакліканыя Христом быць гэтымі парасткамі Божага валадарства. Парасткі валадарства Божага. Праз нас, хрысціянаў, людзей веруючых, можа валадарства Божае расці ў гэтым свеце, паяўляцца ў гэтым свеце, прарастаць. А прарок Ерамія, прадказваючы прыход Месіі ў старым завеце, кажа пра парастак Давіда, што вось ён парастак Давіда, гэта прадказвае прыход Ісуса. Ну і кажа, што калі парастак, то гэта парастак правасуддзя і справядлівасці. Так вось, калі валадарства Божае ўнутры нас ёсць, гэта нам кажа Христос, то мы, шукаючы лепшага света, шукаючы спаткання з Богам, не можам як бы паўтарыць памылак ні садукеяў, ні зелотаў. Гэта значыць не думаць аб тым, як садукеі, што як бы прыстасавацца пры любой уладзе, не як зелоты, як перарэзаць усіх, не як фарысеі паводзіць двайное жыццё і нібыта рэлігіі трымацца, ну і жыць так, як жывецца. Альбо нават не як секта эсея, да, што вось некаторыя кажуць, што ну мы касцёл, мы павінны толькі ў храмах маліцца, а звонку, што гэта не тычыцца нас. Гэта сектанства ў касцёле каталіцкім. Сёння яно вельмі моцна праяўляецца, такое сектанства. Яны вырываюцца з гэтага свету, кажуць, там усё звонку, гэта ўсё палітыка. Не, сябры, калі будзем так сябе паводзіць, то разменёмся з Месіяй і не сустрэнем Хрыста ў жыцці нашым. Не можа быць інакш. Христос скажа, Слово Божие у пророка Еремія кажа, што вось ёсць гэты парастак Давіда, гэтым парасткам Давіда будзе сын Божы, ну і гэты парастак прарастае праз правасуддзе і справядлівасць. Мы пакліканыя быць парасткамі валадарства Божага. У нашых сэрцах павінна прарастаць правасуддзе і справядлівасць. Праз нас у гэтым свеце павінна расці правасуддзе і справядлівасць. А будзе гэта, то і мір будзе, і супакой будзе, і жыццё лепшае будзе. Вось так. Вось з такім падыходам, чакаючы Хрыста, мы дачакаемся. І вось я зычу ўсім вам
плённага перажывання гэтага перыяду адвенту, падрыхтоўчага перыяду для праваслаўных гэта пост перад тараством, рыхтавацца належным чынам і перадусім глядзець у сваё сэрца, не на знешнюю падрыхтоўку, але толькі на сваё сэрца, ці там сапраўды гэта правасуддзе і справядлівасць прарастае. Сябры, даслухалі да канца, стаўце падабайкі, пакідайце каментары, дзяліцеся відэо ў сацыяльных сетках. Ну, а з вами быў я, ксёндз Вячаслаў Барок. Падпісывайцеся на канал. З намі праўда і Бог. Жыве Беларусь. З Богам. Да новых спатканняў.